Ну что, пакрысе насоўваецца восень, а мы працягваем дакументаваць сваё жыццё ў выглядзе влогаў. А што вы сёння пабачыце? Вы пабачыце, як я схадзіў на кніжны кірмаш, як я схадзіў на кававы кірмаш, як мы трошечка паслухалі Шопена ў парку пад адкрытым небам, на свежым паветры, і як я съездзіў у Белавежскую пушчу з сябрам, дзе да маёй вёскі было 42 кіламетры. Вы разумееце? Што за гэты час здарылася? Адбыўся канцэрт з абсентам. Але пасля гэтага адмяніўся тур па якімсьці там прычынам. Вось. Верце, я не буду ўдавацца ў падрабязнасці, просто я і ніхто з нас не хоча з ім працаваць. Не раю. Калі вы мяне спросілі. Так. Калі вы мяне спыталі, ці параеш з ім працаваць, падумайце. Вось. Не буду ўдавацца ў падрабязнасці, просто ўсё раскажу. Не, просто чалавек даў рады пахерыць усё за менш, чым за адзін дзень. Вось я вам так скажу. Можна яшчэ прачытаць, каб зразумець больш сітуацыю, як моя тэрапеўт сказала. Можна пачытаць, што такое цёмная трыяда. Паходу, такі ёсць тэрмін у псіхатэрапіі. Вось, ён вельмі добра апіша сітуацыю яшчэ да гэтага. Ну і глядзіце влог, падпісвайцеся, пішыце каментары, ставце падабайкі. Вось. Сёння прыехаў на кірмаш кававы, карацей, на кававую тусоўку. Нап'юся з кавы, мяне будзе потым тармашыць увесь вечар, я не засну, буду чытаць кніжку. Вось такі план. Уваход дармовы, зараз пакажу. Такая пляцоўка тут. Завод нейкі водкі быў ці каго. А вось гэты маркет. Ну вось і першая пайшла ў мяне торбачка кавы. 36 злотых, 9 доляраў. Тут помесь Бразилии, Эфиопии и Перу. Вось мой першы кубачак, налепачкі. Такая прыгожая. Вось такія прыгожыя у іх ёсць тут. Моменты называюцца. Кайф. Зайшоў у украінцаў, взяў 2 такіх дрыпы. Вось яны так заварваюцца. І ты просто проливаешь водой так. І табе шчасце, вельмі зручна, вось калі ты хочаш паехаць на роварах кудысьці і не хочаш браць з сабой каву, дзесьці ў мяшочак пераліваць і браць, ты ўсё начапіў на свой кубак, дзесьці ваду загатаваў, заліў і радуйся. Все, я папіў кавы, ўжо 4 кубкі, я піў з аднаго. Взяў і так выйшаў за ліміт грошай, які я хацеў, хаця 50 злотых, окей. І паеду. Вось гэта такая прыгожая тэма была. Ёсць. І вось там. З мужиком разгаварыліся, ён такі: ну, па говору чутно, што вы з Беларусі. Так? Я кажу: ну так. А ён такі мне кажа: ну, у меня дзед з-пад Гомеля, Сергей яго зваць, які каву вось гэтую прадаваў. Вось яны камандай там уже сямейнай, я не ведаю. Можна зайсці, да іх будзе ў кавярні. І кажа: у меня дзед з-пад Гомеля. І кажа: я з беларускага што ведаю там? Ну, з Карыну, ведаю чорны замак Альшанскі, ведаю гэтае дзікае паляванне караля Стаха. Я кажу: так гэта ўжо і так больш ніж сярэдзіна. Абзэверыч, як кажуць, карацей. І размаўлялі, і ён кажа: так дзікае ж паляванне ў Ведьміна 3-го, в Ведьмара ставілі. Граў, потом такое, мне сын кажа, што гэта не для цябе. Батя кажа: гэта не для цябе. Кажа: а я сабе Diablo 2 усталяваў. Кажа: экран 43 дюйма у мяне. І сиджу, гэтую Diablo граю. Все. Дарэчы, мы не бачыліся з того моманту. Я пачысціў касету, съездзіў да сябра. Мы смазали воском все, варылі ў воску гэты ланцуг. Все тут пачысціў, тут все пачысціў, все смазано.
ездить теперь одно задовольнение. Я и так 600 километров проехал на нейкой брудной. 600. Разумеете? И что? Поеду. Сегодня еще есть книжный кірмаш. И ось на книжный, может, что возьму. Давно я дофамин это не отрымливал. Купить что-то. Вы еще не ведаете, я вам не рассказал. Ну, вядома, як вы будете ведать. Меня тут штрафанули у першиню на ровары. И у вас есть 1 секунда здогадаться про что. Про то, что я переезжал пешеходник на ровары, Кратей, меў быў злезці, а я не злез. Там вельмі вялікі, уявіце плошчу Перамогі пераехаць. Ну, карацей, метров 50, мне здаецца. І гэта ўсё ісці, 2 разы чакаць светлафоры. О, масакра. Стары горад, прыгожа. Ну і 50 злотых. 12 доляраў. Попроще. 12,5 доляраў. І курва, на пошті оплачував. Просто що на пошті вони взяли свою квоту у 12 злотих, ще 3 доляри. Ніколи не платите на пошті у Польщі мандати, штрафи. Ось, ладно. Кіруюся у центром. Не отримати штрафу треба альбо злазити і вести ровер обок себе, Альберт. Альбо там, где есть знак, что там есть велостежка, альбо где есть стежка роверова. Короче, где есть дорожка для роверов. Вот. А у інших випадках маєш злезть. Я не злез. А тут здымаюсь некий фильм, вон зеленка. Цікаво. И мы в центруме, и тут ось повсюль книжки. Тут книжки. Мужик щось про Біловежскую пущу сказал только что. Пойдем щось пошукаем, не видно. Короче, ходжу, гляджу книжки, и мне на очі трапляє що? Історія Білорусі від часів найдавніших до року 1991 року. Ось там видавецтво університету Піліцького. Короче, я підходжу. Я як тільки це бачу, одразу беру, підходжу, питаю, як мені подали, поглядів, погортав, думаю, навіщо мені книжка про історію білоруську по польську. І зробив фотку, і думаю, ну на пам'ять фотку зроблю, і вислав матьку мою сябру з гурта Дай Парасайт. І він ввогуле викладає у школі історію, я йому висилаю, каже, кольки коштує, каже, 31 злотих, каже, вже пересилаю гроші. Все, я йому набив цю книжку, сам погортаю. І жанчина, хто продавала, сказала, що вони будуть видавати ще кілька книжок про Білорусь, і одна з їх буде про білоруську мову як заміжну мову, і мені це вельми цікаво, тому буду сачити. Увогуле, вельми шмат перлінаў можна знайсці про беларусаў тут, у сэнсе, хаця б тых же беларусаў, тых же кажу, неяк зневажальна. Про беларусаў Падляшша, это таксама беларусы, этнічныя, нашыя все. Вось. Я ось недавно читав книжку, вельми тяжкую, про тое, як праз нашу краіну праходзілі і праходзяць эмігранты, і як людзі на гэтым баку іх ратуюць, а польская страж гранічная іх выкідае назад у Беларусь, беларусы іх не пускаюць, альбо пускаюць за грошы ці гвалт. Карацей, вельмі цяжкая кніжка. Я, можа, калісьці, калі вам цікава, я зраблю агляд нейкіх маіх топ-кніжак за гэты год, які я прачытаў. Пішыце ў каментарах, дарэчы. Вось, карацей, вось такая кніжка, гляньце. Ёсць такі рух, тыпу, як это сказаць адным словом, я не памятаю, як сказаць. Карацей, супраць збыт спажывання, overconsumption. Карацей, калі ты купляеш, спажываеш столькі, сколькі табе трэба. Я вось зараз прыйшоў на кніжную гэту ярмарку, на кірмаш. Раней бы я просто купляў бы, каб стаялі на палічках, і шанец, што я чытаў бы гэтыя кніжкі, ну, быў бы не вялікі. Теперь я пакуль не дачытаю тое, што я набыў мінулым разам, я не купляю новае. Вось у мяне зараз я чытаю «Владара персцёнкаў», другую, «Две вежы». Я пакуль не дачытаю, вось мне трэба, каб вельмі щось прыглянулася.
я б набив. Але ось я дочитую, потім їду купляю. Бо... Що? На якій мові? Українська? Ага, в ходу українська мова. Каратей. Я ось покуль не дочитую, то не купляю. Ось, я ту книжку я набив. Матьку. Ну і сам почитаю її. Цікаво, як там. Дармова dostава książki. Dziękuję. Z paragonikami, bardzo. tam ze wszystkim. A jest podpis, że od Białorusina, żeby ten... A jeszcze nie wiesz, co jest w środku, no to Nie, lepiej nie ale podpisywać. myślę, że ten pierwszy jest z Białorusi, w sensie, że pisze się В'ячеслав. Jeszcze podczas montażu я згадав ввогуле найцудовнішу новину на конт Buy Me Coffee. Дякую ввогуле, хотів сказати усім, хто мені допомагає там, але я хотів ще сказати, що один чоловік, у мене перший фоловер, там, перший субскрайбер з'явився. Ось. Там є така функція, просто мені $5 у місяць відсилати одну каву, тубок. Ось. Одна кава. І він з'явився. Я не ведаю, хто гэта дакладна, але калі ты глядзіш гэта відэо, я табе вельмі ўдзячны. Дзякуй табе за гэтую смачную каву. Клещ желудь свалится в камеру. Тільки некий фу картонний. Потрібний квест в Відьмаке покататися. Менавіта на цьому місці. Який квест? Зліцення. Написано, що це дуб Дунін. Стражник пущі. Там ще ні. Це вся інформація. На гэты час. Может быть, такое было лучше. Еду. Мы зашли в мясцовую ядальню, поели, там не было бабки землячаной, хотели съесть сенсі бульбяной. З'ели просто гэты вареники. Але у краме мясцовый напой, квас хлебный з жытняга соладу. І я взяв безалкогольовий собі від мясцової браварні, як зрозумів. Треба справдити, але мені подається, що це мясцове. Ось. Пушчанські стежки і квас хлібовий з пущі. Опа.